Медицина и эдукация застаются у приоритете. Расходы на их утрымание у бюджете Витебска на 2018 год павялічылі депутаты Горсовета. Бизнес-климат спрыяльны. У Беларуси спрашчаюцца умовы працы прадпрымальнікаў. Дабрачынная акция «Наши дети» крочыць па краіне. У Витебской области у ёй прымаюць удзел прадпрыемствы і валанцёры, грамадскія арганізацыі і кіраўнікі рэгіёну. Далей пра гэта і іншае больш падрабязней. У студыі Наталья Байнарович. Вітаю вас. Медицина и эдукация застаются у приоритете. Расходы на их утрымание у бюджете Витебска на 2018 год будут павялічаны. Депутаты городского совета разглядели вынікі социально-экономичного развития областного центра и прогнозные показчики на наступный год. А таксама зацвердзілі бюджет, які захавае сацыяльную накіраванасць. Больш за 70% сродкаў мяркуецца накіраваць на сацыяльную сферу. С падрабязнасцямі Інна Кірыенкова. Няпроста і вельмі напружана склаўся 2017 год для эканомікі горада. Тым не менш, па выніках бягучага года забяспечаны рост аб'ёмаў прамысловай вытворчасці на 9%. Значна актывізаваўся экспорт прадукцыі. Ён склаў 124% да ўзроўню мінулага года, а экспорт паслуг павялічыўся амаль удвая. Паступова з фінансавага крызісу выходзіць будаўнічая галіна. Упершыню за апошнія 2 гады назіраецца павелічэнне аб'ёмаў будаўніча-монтажных работ. Мы нашли подходы вместе с облсполкомом, Банком развития по строительству. Практически можно уже говорить о завершающей стадии строительства в 2018 году поликлиники в микрорайоне Юг-7. Также будем продолжать работы по детскому садику в микрорайоне Билево, которые надо вводить. Смотрим, подбираем площадку под еще один детский сад. Радует, что на строительной площадке новой второй школы появился буквально вот на этой неделе башенный кран. То есть эти объекты – это объекты 2018 года. Тым не менш, 28 арганізацый горада, з іх 9 прадпрыемстваў завяршаюць год са стратамі, а сярэдні заробак не дасягнуў узроўню пачатку года. Толькі чвэрць суб'ектаў гаспадарання змаглі забяспечыць заработную плату памерам у 1000 рублёў. На палову ад задання ўдалося забяспечыць прыцягненне замежных інвестыцый. У наступным годзе гэты паказчык павінен скласці не менш за 17 мільёнаў долараў. Мяркуецца пабудаваць у абласным цэнтры не менш за 150 тысяч квадратных метраў жылля. Пры фарміраванні бюджэту на 2018 год, які прадугледжвае дэфіцыт у 21 мільён рублёў, сацыяльныя расходы не скарачаюцца. Больш таго, расходная частка бюджэту павялічваецца на 12% і складае 270 мільёнаў рублёў. Значительная доля расходов у нас идет на социально значимые расходы, как поддержка населения. Это более 19 миллионов рублей в бюджете предусматривается с ростом где-то ориентировочно на 10% к этому году. Но что касается доходной части бюджета, конечно, она формируется очень напряженно. Рост к 2017 году 17%. Планку берем мы, город берет напряженную, как по налогу на прибыль, так и по другим налогам. Каб забяспечыць бесперабойную работу ўсіх галін народнай гаспадаркі, у 2018 годзе патрэбна будзе працаваць над павышэннем эфектыўнасці рэальнага сектара эканомікі, скарачаць колькасць стратных прадпрыемстваў, адкрываць новыя вытворчасці і ствараць новыя працоўныя месцы. Каб забяспечыць усе сацыяльныя расходы, бюджэт на 2018 год упершыню сфарміраваны з улікам рэзервовага фонду. Направляются средства, которые мы получим сверх утвержденных бюджеты с целью направления их в дальнейшем на выплату и повышение заработной платы в отрасли бюджетной сферы. При гэтым пастаўлена задача па максімальным напаўненні доходнай часткі бюджэту з тым, каб забяспечыць бездэфіцытнасць яго выканання. Інна Кірыенкова, Дмітрий Котаў, Навіны Віцебск. Новы інкубатар малога прадпрымальніцтва адкрыецца ў Оршы ў 2018 годзе. Пра гэта заявіў першы намеснік старшыні Віцебскага аблвыканкама Олег Мацкевіч у рамках прэс-туру ў Віцебскую вобласць, які арганізавала Міністэрства эканомікі Беларусі, каб падрабязней расказаць дзелавым колам і грамадскасці о прынятым прэзідэнтам краіны пакеце дакументаў, накіраваных на паляпшэнне бізнес-клімату ў краіне. З падрабязнасцямі Артур Смалякоў. Дэкрэт нумар 7 аб развіцці прадпрымальніцтва, які прэзідэнт Беларусі падпісаў у лістападзе, называюць рэвалюцыйным. Ён значна аблегчыць працэс рэгістрацыі сваёй справы і знізіць кантроль. Пры гэтым забяспечыць механізмы для дзяржаўна-прыватнага партнёрства. Задаволены і прадпрымальнікі. Да 2020 года павышаць і ўводзіць новыя падаткі не будуць. Зараз Міністэрства эканомікі праводзіць прэс-туры па ўсёй краіне, каб падрабязна растлумачыць асноўныя палажэнні дэкрэта. Самое главное, что государство создает условия для такой работы.
Хорошие есть уже примеры развития швейного, по сути, кластера, биомедицинского кластера и других вещей. Агроэкотуризм для Витебска, я думаю, перспективным будет. У Вітебску намеснік міністра эканомікі нагадвае і пра падарунак, які перад Новым годам дзяржава зрабіла айцішнікам. Дэкрэт аб развіцці лічбавай эканомікі таксама называюць рэвалюцыйным, але для сферы высокіх тэхналогій. Тут і штучны інтэлект, і рабатызацыя, і біткоін. Сур'ёзную ролю ў прагрэсе інавацыйнай інфраструктуры Беларусі адыграюць навукова-тэхналагічныя паркі. Некалькі дзён таму новый статус атрымаў віцебскі інкубатор малога прадпрымальніцтва. Будем развивать биомедицинские технологии по противоопухолевой тематике и будем развивать IT-центр. IT-центр у нас идет как точка IT-роста региона в рамках проекта IT-страны. Нам удалось собрать 4 продуктовых компании, которые пишут в области искусственного интеллекта, технологий дополненной реальности, машинного обучения. И 21 IT-предприятия молодых начинающих, которые будут работать по кластерной схеме. Сёння ў Віцебскай вобласці працуюць 2 інкубатары малога і сярэдняга прадпрымальніцтва ў Віцебску і Полацку. Бізнес тут вырошчваюць па сістэме льготных умоў. Вытворчыя плошчы даюць бясплатна. Плаціць трэба толькі камуналку, і такіх прэферэнцый у краіне больш не знайсці. Тэрмін інкубіравання ад 3 до 5 гадоў. За гэты час прадпрыемства павінна стварыць новыя працоўныя месцы і вырасці да такіх маштабаў, калі патрэба ў дапамозе адпадзе. За 15 гадоў з-пад крыла інкубатара выйшла больш за 150 новых прадпрыемстваў у розных сферах, ад будаўніцтва да швейнай вытворчасці. Я считаю, что сегодня мне предоставили такие площади, это больше 1000 квадратных метров, но это уже помощь. Помощь даже есть и в том плане, чтобы попытаться найти еще дополнительных заказчиков. Последнюю встречу они нам организовывали в горосполкоме с представителями, я так понимаю, тоже, наверное, инкубатора, да, Псковщины. Сёння малое і сярэдняе прадпрымальніцтва Віцебскай вобласці гэта больш за 140 тысяч чалавек. Іх уклад у эканоміку рэгіёну 16% выпуску тавараў, 32 інвестыцый, 33% экспарту. Павялічыць гэтыя лічбы задача на бліжэйшае будучае. А ў будучае трэба інвесціраваць, упэўнена кіраўніцтва Прыдзьвінскага краю і Мінэканомікі. Новы бізнес-інкубатар, арыентаваны на IT з філіялам у Барані, у наступным годзе плануюць адкрыць у цэнтры Оршы. На набыццё неабходнага абсталявання дзяржава выдзеліць 30 тысяч еўра. Артур Смалякоў, Александр Рындзін, навіны Віцебск. Дабрачынная акцыя «Нашы дзеці» крочаць па Беларусі. У Віцебскай вобласці ў ёй прымаюць удзел прадпрыемствы і валанцёры, грамадскія арганізацыі і кіраўнікі рэгіёну. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў напярэдадні Новага года наведаў выхаванцаў Сенінскай школы-інтэрната для дзяцей-сірот і дзяцей, якія засталіся без апекі бацькоў. Губернатар прыехаў з падарункамі, а дзеці падрыхтавалі спектакль і пазнаёміліся са сваімі захапленнямі і дасягненнямі. Падрабязней Юлія Устінова. Атмасфера святочная, кожны куток упрыгожаны, сустракаюць гасцей. Сенінская школа-інтэрнат – родны дом для дзяцей з нялёгкім лёсам. Зараз тут 58 з 97 выхаванцаў, астатнія ў патранатных сем'ях. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў пазнаёміўся з выставай дзіцячых работ, наведаў вучэбныя майстэрні. Тут упэўнены важная частка выхавання і сацыялізацыі – прафесійная падрыхтоўка, працоўная і вытворчая дзейнасць. За лёсам сваіх выпускнікоў дырэктар і педагогі сочаць і ганарацца, што выпускаюць у самастойное жыццё достойных людей. Мое личное желание, чтобы детям было хорошо. Вот, наверное, чтобы они чувствовали себя защищенными, они чувствовали себя уютно, ощущали, что это их дом и строили свою судьбу. Пасля размовы з педагогамі і дзецьмі старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў стаў гледачом і нават удзельнікам навагодняга прадстаўлення з традыцыйнымі карагодамі вакол ёлкі і ўручэннем падарункаў. Вся наша работа и деятельность, она и направлена на то, чтобы делать людям добро. Но в бытовых наших буднях не всегда мы доходим до мелочей. Вот Новый год – это как раз тот праздник, когда надо дойти до каждого ребенка абсолютно. Никто не должен остаться незамеченным. Сенінская школа-інтэрнат атрымала ў падарунак сертыфікат на набыццё неабходных рэчаў, спартыўнага інвентару, мэблі, інтэрактыўнай дошкі. А кожны з дзяцей загадаў пад Новы год сваё запаветнае жаданне. Люблю спорт, увлекаюсь спортом. У меня есть желание поступить в ГУ Машерова, в Витебске, на физрука. Вот, но надеюсь, что поступлю и удачно поступлю, и буду там учиться. Хочу, чтобы
все были здоровы, счастья, здоровья, любви и подарков. На Новый год очень сильно хочу, чтобы меня мама взяла домой. Мамочка, привет, поздравляю тебя с Новым годом. Желаю тебе счастья, здорового и самого наилучшего в твоей жизни. Я тебя люблю. Под Новый год хочется верить у казку, у цуд, у тое, что мары сбываются. Юлия Устинова, Олег Чарняк. Новины. Сенинский район. У апошнія дні адыходзячага года па традыцыі прынята падводзіць вынікі. Не выключэннем сталі і нашы карэспандэнты. Яны на працягу 2017-га станавіліся сведкамі падзей, якія прымушалі радавацца і спачуваць. Фактаў, якія падчас здымак часам здаваліся звычайнай справай, але потым пераўтвараліся ў летапіс жыцця нашага рэгіёну. Мы працягваем цыкл рэпартажу аб годзе адыходзячым, і Віктор Праліч дзеліцца сваімі ўражаннямі. Азіраючыся назад на праведзеную за 12 месяцаў работу, не так і лёгка вызначыць самае важнае. Большасць таго, што трапляла ў аб'ектывы нашых тэлекамер, пасля нагадвала сапраўдную летапісную хроніку. Адразу дзве буйныя гідраэлектрастанцыі, Полацкая і Віцебская, сёлета пачалі забяспечваць рэгіён электраэнергіяй. Крыніцай танных кілават стала заходняя Дзвіна. Магутнасці абодвух дастаткова, каб забяспечыць спажыванне 5 раёнаў, а разам з тым знізіць экспарт прыроднага газу і павысіць энергетычную бяспеку краіны. Тым больш, што энергія будзе выкарыстоўвацца і на электразарадках для машын. Папулярнае ў Еўропе паняцце «зялёнае аўто» усё актыўней уваходзіць ва ўжытак беларусаў. Прыемна, што новую тэндэнцыю першым адзначыў і падтрымаў віцебскі вытворца, які ў 2017 годзе асвоіў выпуск зарадак для электрамабіляў. Пакуль колькасць такіх аўто ў вобласці можна падлічыць на пальцах, але за імі будучае. Праз некалькі год электрамабілі стануць звычайнай з'явай на дарогах. А гэта дзень сённяшні з часткай той самай электрычнай будучыні. Шматтонны груз, які накіроўваўся на беларускую атамную электрастанцыю, праязджаў па тэрыторыі вобласці. Чакалі яго і суправаджалі спецыялісты адразу некалькіх службаў. Толькі энергетыкам гарадоччыны прыйшлося дэмантаваць для яго праходжання 16 ліній электраперадач. На шматкіламетровым шляху гэта лічба з 3 нулямі. Прычэп, на якім перамяшчаецца груз даўжынёй каля 40 метраў, зроблены ён з 6 абсалютна розных частак. Вага ўсёй канструкцыі разам са шлюзам 220 тонн. Сталіцай сёлетніх дажынак стала Дуброўна. Горад рыхтаваўся да іх больш за год, каб паспець закончыць усе работы ў тэрмін. А працы было нямала. Новы будынак ЗАГСа, адноўлены дом культуры і школа нумар 1, прыгожая цэнтральная плошча. Усяго каля 200 аб'ектаў рэканструявалі да абласнога свята. Новы летапіс Дуброўна – вынік працы тысячы жыхароў вобласці, якія жадаюць бачыць свой край прыгожым і утульным. І гэта не застаецца без увагі шматлікіх гасцей, якіх год ад года становіцца ўсё болей. Віцебск стаў першай кропкай, дзе здымачная група папулярнага японскага тэлеканала пачала ствараць фільм пра Беларусь. Паўночная сталіца здзівіла сваёй архітэктурай. На самай справе пра Віцебск многія японцы не ведаюць амаль нічога. Таму сваёй мэтай ставім паказаць прыгожыя віцебскія пейзажы, храмы і, вядома, тое, што звязана з імем сусветна вядомага мастака Марка Шагала. Плануем прадставіць канцэпцыю Віцебска як горада мастацтваў. Вось і гэтыя кадры ўжо становяцца гісторыяй. Пасля эфіру яны трапяць у архіў, як і мноства адзнятых за год матэрыялаў. Нам жа застаецца перавесці дыханне і зноў спяшацца туды, дзе з'яўляюцца навіны і ствараецца гісторыя прыдзвінскага краю. Віктор Праліч і Леонід Табола. Навіны Віцебск. Сустрэць новы 2018 год сярод сяброў і добрых знаёмых. Менавіта такую магчымасць прадставіць тэлерадыёкампанія «Віцебск» сваім гледачам у самую чароўную ноч года. На навагодні блакітны агеньчык у тэлекавярню вячэрняга Віцебска журналісты запрасілі выбітных і заслужаных землякоў, тых, хто сваёй працай і сваім талентам прастаўляў родны прыдзвінскі край. Сярод шматлікіх гасцей старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Разам мы ўзгадаем, якім быў 2017. Убачым выступленні наших артыстаў, паслухаем цікавыя гісторыі і паспяваем добрыя песні. Эфір праграмы «Вячэрні Віцебск. Навагодні блакітны агеньчык» пачнецца 31 снежня ў 18:30 на тэлеканале «Віцебск». А ў першыя хвіліны новага 2018 года агеньчык зазяе на тэлеканале «Беларусь-4». Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вамі развітваюся. Партнёр прагнозу надвор'я газета «Вітбічы». Обо всем самом интересном вы узнаете от нас. Витбичи. Сохраняем традиции, дорожим каждым читателем. Подписчикам на полугодие в подарок журнал «Советы со всего света». Подпишитесь обязательно.
У ближайшие сутки по области будет облачно с прояснениями, без істотных опадков. Местами слабый туман, на особных участках дорог гололедица. Ветер паўднёва-ўсходні 6-11, порывы до 14 метров за секунду. Температура повітря ночью -3 плюс 2, днем +1 плюс 6. У Витебску будет облачно с прояснениями, без істотных опадков. Слабый туман, на особных участках дорог гололедица. Ветер паўднёва-ўсходні 6-12 метров за секунду. Температура повітря ночью 0-2, днем +1 плюс 3.